Яны проста адкрылі агонь без папярэджання. Па той бок бар'ера таксама чуліся стрэлы. Многія з нас таксама чулі крыкі і стогны там, у Ікс. Я не веру ў гэтыя казкі пра аміяк. Я хвалююся за жыхароў. Пасля невялікага даследавання мы змаглі пацвердзіць, што горад заблакаваны тымі, хто называе сябе вайскоўцамі. Гэта той самы горад, пра які пісалася ў папярэднім артыкуле. Горад, які пацярпеў ад дзіўнай інфекцыі беспатольнага голаду. Здавалася, што на гэтым гісторыя і скончыцца, што вайскоўцы ніколі не дазволяць нам убачыць істоту, якая абрынулася на ахоплены голадам горад. Але гэта было не так. Група раз'юшчаных відавочцаў вырашыла знішчыць барыкады, пратараніўшы іх сваімі аўтамабілямі. Гэта спрацавала. Нават пад градам сапраўдных куль машыны паслужылі нястрымнымі таранамі, прабіваючы метал, дрэва і мяшкі з пяском і ствараючы некалькі адтулін, дастаткова вялікіх, каб людзі маглі прапаўсці. А мы былі адразу за імі.